Прывітанне ад кулагляду. Выбачаюся за такую велізарную затрымку паміж ролікамі. Спадзяюся, што больш такога не будзе. А сёння ў нас на чарзе 80-е. Эпоха, якая, як і 70-е, мае свае плюсы і мінусы. Хачу папярэдзіць, што ў гэтым аглядзе будуць распавядацца дзве паралельныя гісторыі – рока і метала. Метал з'яўляецца падвідам рока, але ў гэтым дзесяцігоддзі іх развіццё не вельмі моцна перасякалася. Ладно, давайте ж ужо пачнем. Калі вы памятаеце сумную канцоўку папярэдняга выпуску, што, вядома, малаверагодна, улічваючы час, калі ён быў выпушчаны, метал прыйшоў ва ўпадак у канцы 70-х. Яго проста ніхто не слухаў пасля таго, як панк набраў абароты. Да таго ж у Black Sabbath тады былі фіговыя альбомы, таму за метал змагаліся па сутнасці адны Judas Priest, якія выпускалі тады музыку класную, але, на жаль, зусім не папулярную. Папулярным быў прымітыўны панк, але ў ранніх 80-х з'явілася новая надзея для ўсіх металістаў свету. Назва ёй – новая хваля брытанскага хэві-металу. Калі пратэст набірае занадта вялікі маштаб, то і супраць яго могуць пачаць пратэставаць. Так і адбылося ў дадзеным выпадку. Не ўсіх задавальняла, што дамінуючая частка папулярных рок-музыкаў тых часоў проста не ўмела граць на сваіх інструментах. Таму яны адраджалі больш музычна складаны жанр хэві-метал, але ўжо з новымі рысамі. Гэта былі такія гурты, як Motorhead, Venom, Saxon, Diamond Head, Def Leppard і, вядома ж, Iron Maiden. Гэтыя гурты гучалі па-рознаму. Motorhead арыентаваліся на вельмі хуткія энергічныя песні, Def Leppard дадавалі ў метал папсовыя і мейнстрымавыя элементы, а Iron Maiden, адзін з маіх любімых гуртоў, стваралі складаныя, часам нават неакласічныя і прагрэсіўныя шэдэўры. Але ўсе гэтыя гурты аб'ядноўвалі дзве рэчы. Добры ўзровень музычнага выканання і кампазіцыі і тое, што яны ўсё ж запазычылі ў панку – энергічнасць. Узгадайце Black Sabbath. Іх песні былі больш арыентаваныя на павольнае блюзавае гучанне. У адрозненне ад іх гурты новай хвалі гучалі ўжо больш хутка і энергічна. У руху ліліся і Judas Priest, якія выпусцілі ў ранніх 80-х адны з сваіх лепшых альбомаў. Але метал-гурты тады пачалі з'яўляцца не толькі ў Брытаніі. У ЗША гэта былі Manowar, якія стварылі, напэўна, самае пафаснае і эпічнае метал-гучанне. А ў Германіі быў створаны адзін з самых пафасных і эпічных жанраў – пауэр-метал. Заснавальнікамі якога лічаць гурт Helloween, хаця карані жанра ляжаць яшчэ ў творчасці Maiden. Яго вылучаюць хуткія рытмы, эпічныя гітарныя вакальныя партыі, а таксама не вельмі характэрнае для іншых паджанраў метала шчаслівае, а не змрочнае гучанне. Тэксты песень часцей за ўсё на фантазійную тэматыку, а гурт Blind Guardian, напрыклад, значную частку творчасці прысвяціў тэматыцы твораў Толкіна. Ладно. Я памятаю, што ў мяне гісторыя ўсяго рока, а не толькі метал. На жаль. Таму пяройдзем да майго любімага панка. Трэба сказаць, што панк у ранніх 80-х пачаў развівацца. Не, ён застаўся даволі прымітыўным, але ствараліся гурты, якія гралі ўжо ў розных накірунках. Працягвалі сваю дзейнасць у больш традыцыйным панку Ramones, да іх далучаліся такія гурты, як Bad Religion. Але некаторыя гурты рабілі нешта больш цікавае, скрыжоўваючы панк з даволі нечаканымі жанрамі. Напрыклад, рокабілі. Калі памятаеце, гэта рок-н-рольны жанр з 50-х. Дадаўшы да яго энергічнасць панка, брытанскі гурт The Meteors стварыў паджанр сайка-білі. Таксама панк быў скамбінаваны з ямайскім стылем ска. Гэты жанр прыўнёс у панк яшчэ і выкарыстанне духавых інструментаў у дадатак да гітар. У нас гэты жанр часцей за ўсё асацыюецца з ляпісам трубецкім, але ён быў створаны яшчэ ў 80-е такімі гуртамі, як амерыканскі Operation Ivy. Таксама была цікавая сумесь ірландскага фолка з панкам. Гэты жанр галоўным чынам быў прадстаўлены гуртом The Pogues. Your whiskey and a brothel in Madrid, and you take some fucking black shirt who was cursing all the yids, and a sick bit of Cool Cullen will kneel and say a prayer. Але панк развіваўся таксама і ў плане агрэсіўнасці. Паступова з'яўляліся гурты, якія дадавалі ў панк яшчэ больш нянавісці, рабілі яго яшчэ больш цяжкім. Так з'явіўся хардкор панк. Яго піянерамі лічаць гурт Black Flag, але ён пачаў вельмі хутка набіраць абароты. Misfits, Dead Kennedys, Minor Threat
Discharge, Suicidal Tendencies. Гэты рад можна працягваць бясконца. Гэты агрэсіўны панк потым вельмі моцна паўплывае на метал. Я вось ужо шмат разоў казаў пра велізарную папулярнасць панка. Але ўсё ж не трэба пераацэньваць гэтую папулярнасць, бо яго слухала ў асноўным бунтарская моладзь, аматары рока. А ў мейнстрыме ў 80-е пачала дамінаваць ужо сапраўдная поп-музыка, нават не поп-рок. Усе ўжо слухалі Мадонну, Міхася Джексона і іншых. А з рок-музыкаў самым мейнстрымава папулярнымі былі прадстаўнікі глэма: Эліс Купер, Кіс і іншыя. І вось уплыў глэм-рока і папсы пачаў распаўсюджвацца і на цяжкую музыку. Так з'явіўся глэм-метал. Першымі яго прадстаўнікамі можна лічыць брытанцаў Def Leppard, якія вылучыліся з новай хвалі брытанскага хэві-метала якраз такі больш папсовым гучаннем. Яны заклалі асновы глэма ў музычным плане. Працяг яны знайшлі ўжо ў Штатах, а асабліва ў Каліфорніі. Адтуль паходзяць гурты Motley Crue, Wasp, Red, Van Halen і Guns N' Roses. З іншых штатаў можна ўзгадаць Bon Jovi ці Poison. Трэба адзначыць, што Def Leppard стварылі гэты жанр толькі ў гучанні, бо, як вы памятаеце, у глэме яшчэ значная ўвага аддаецца іміджу. Макіяж і касцюмы ўзору Кіс і Дэвіда Боуі ўзялі ў абсалют такія гурты, як Motley Crue. На жаль, ці то грошы, ці то жаданне заставацца актуальнымі прымушала некаторых ужо ветэранаў металу пераходзіць у глэм. Так зрабілі тыя ж Judas Priest і былыя вакалісты Black Sabbath Озі і Діа ў сваіх сольных праектах. У выніку гэтай праблемы большая частка метал-сцэны тых часоў ператварылася ў глэм. Вядома, і аўдыторыя яго змянілася. Гэта ўжо былі не суровыя металісты, а ў асноўным маладыя дзяўчыны, як у выпадку з сучаснымі бойс-бэндамі. Ладно, тут я ўжо перагібаю, вядома. Глэмавыя музыкі ўсё ж такі самі пісалі свае песні, і вельмі часта там трапляліся выдатныя гітарысты, як, напрыклад, Джордж Лінч з гурта Доккен. Але яны ўсё ж спецыяльна пісалі музыку, скіраваную на шырокага слухача, на радыё і MTV. Мне ўсё ж падаецца, што метал не павінен быць такім. І толькі мне вядома. Глэм сустрэў сваю хвалю супраціва. Гэта адбылося пераважна таксама ў Каліфорніі. Шматлікія металісты былі вельмі раззлаваныя станам іх любімага жанра. Яны, вядома, маглі ўкласці гэтую сваю нянавісць у просты хардкор-панк, але ж яны ж металістамі былі. Таму яны ўзялі цяжкое, хуткае, агрэсіўнае гучанне хардкор-панка і сумясцілі яго са складанымі рыфамі і высокім узроўнем тэхнічнасці метала. Насамрэч, некаторыя рысы жанру можна было пачуць яшчэ ў альбомах Motorhead і Venom, але канчаткова трэш-метал быў сфарміраваны такімі гуртамі, як Metallica, Megadeth, Slayer, Anthrax і Overkill. Жанр развіваўся і прагрэсіраваў на працягу цэлага дзесяцігоддзя, але практычна ўсе гурты працягвалі любіць сур'ёзныя тэксты на тэму рэлігіі і палітыкі і адкрытыя шостыя струны сваіх гітар. Яны не былі настолькі папулярнымі, як выканаўцы глэма, што і лагічна, але ўсе сапраўдныя металісты зразумелі, што метал быў выратаваны. Ладно, я ўсё ж такі люблю не толькі метал. Мне таксама вельмі падабаецца прагрэсіў рок. Што ж адбывалася за гэтым дзесяцігоддзі? А з ім было ўсё вельмі кепска. Бо яшчэ ў канцы 70-х быў створаны жанр новая хваля. Ужо не хэві-метал, проста новая хваля. Жанр заснаваны на простай музыцы, танцавальных рытмах і электронным сінтэзатарным гучанні. І большасць прагрэсіўных выканаўцаў стала інтэгравацца ў гэты жанр, напэўна, па тых жа і прычынах, што і металісты ў глэм. Ды практычна ўсе. Pink Floyd, і Yes, і Genesis, і King Crimson, і Rush. Складана ўзгадаць гурт, які гэтага не рабіў. Некаторыя іх альбомы таго часу атрымалі прызнанне, але я лічу, што яны проста непараўнальныя з прагрэсіўнай класікай. Напрыклад, Pink Floyd 70-х меў унікальнае гучанне і атмасферу. А ў 80-х ад усяго гэтага засталася толькі выдатная гітара Гілмара. Усё астатняе пайшло на электронныя біты. Але трэба сказаць, што прагрэсіўныя гурты ў сваіх элементах новай хвалі пакідалі ўсё ж нешта ад рока. А сам гэты жанр паступова канчаткова адыходзіў у электронны поп. Depeche Mode, Duran Duran, Аха. Гэта ўжо нават і не рок быў, а нейкі электрапоп. Ладно, пакінем новую хвалю.
Яе роднасным жанрам быў так званы постпанк, да якога адносяцца, напрыклад, Білі Айдол і The Killing Joke. Па гучанні ён ужо слаба нагадваў панк-рок, бо выканаўцы вельмі шмат эксперыментавалі з жанрамі і інструментамі. Гэта мог быць сінтэз з той жа электроннай музыкай, джазам ці нават фанкам. Кампазіцыі песень заставаліся даволі панкавымі, але аранжыроўкі за кошт гэтых эксперыментаў станавіліся больш складанымі. Адрозненнем ад гуртоў новай хвалі былі таксама тэксты, напісаныя часцей за ўсё на больш сур'ёзныя, сацыяльныя тэмы. З постпанка таксама вылучаюцца свае паджанры. Галоўным з іх быў готік-рок. У прынцыпе, яго сутнасць была ў вельмі змрочным гучанні і, адпаведна, змрочных тэкстах на тэму смерці і безвыходнасці. Яго першапраходцамі можна лічыць гурт Joy Division, пасля распаду якога флагманства на сцэне готаў перанялі The Cure. Насамрэч, тыя готы, пра якіх мы ўсе ведаем і жартуем, не абавязкова будуць слухаць готік-рок. Часцей за ўсё яны ўжо слухаюць дум ці готік-метал, але пачатак іх субкультуры ляжыць менавіта ў 80-х. А яшчэ гэтае дзесяцігоддзе дало пачатак такой шырокай музычнай з'яве, як альтэрнатыўны рок, заснавальнікам якога часам называюць гурт R.E.M. Насамрэч, гэты жанр вельмі складана неяк акрэсліць у музычным плане, бо гурты былі вельмі разнастайнымі. Гэта магла быць і сумесь постпанка з фолкам, і хардкора з электронікай, і наогул рознае эксперыментальнае гучанне. Адзінай абавязковай рысай жанру было супрацьпастаўленне мейнстрымавай музыцы, стварэнне ёй альтэрнатывы. Таму яшчэ ёсць даволі падыходзячая назва інді-рок, ад слова independent, што значыць незалежны, бо ўсе альтэрнатыўныя музыкі таго часу запісваліся на невялікіх незалежных лейблах. І аўдыторыя ў іх таксама была невялікая. Іх слухалі розныя нефармалы, нонканфармісты. Зараз бы іх, напэўна, назвалі хіпстарамі, але тады такой назвы яшчэ не было, таму іх называлі... ды фіг яго ведае, як іх называлі. Давайце далей. Вернемся да метала, таму што ён працягваў развівацца. Некаторых не задавальняў узровень цяжкасці трэш-метала. Яны жадалі нечага яшчэ больш брутальнага і жорсткага. Натхняючыся самымі цяжкімі песнямі Slayer, яны стварылі дэт-метал. Ад трэша яго адрозніваў экстрэмальны вакал, часцей за ўсё нізкі гроўлінг, і больш хаатычныя і атанальныя рыфы. Тэксты не заўсёды можна было разабраць з-за вакала, але насамрэч яны часцей за ўсё былі пра смерць і розныя жахі. Прыкладамі гуртоў могуць быць Death, Possessed, Morbid Angel і Obituary. Усе яны паходзяць з США. Насамрэч, музыкі гэтага жанра былі вельмі таленавітымі, а музыка даволі цікавай і складанай. Але зразумела, што яго слухалі далёка не ўсе з-за яго цяжкасці. Кола фанатаў было вельмі невялікае. Ад дэт-метала паходзіць яшчэ адзін паджанр – грайндкор. Самыя вядомыя выканаўцы якога брытанцы Napalm Death. Ён адрозніваўся ад звычайнага дэт-метала сваёй прымітыўнасцю. Песні вельмі часта былі менш хвіліны па даўжыні і былі вельмі аднастайнымі і практычна неадрозніваемымі адна ад адной. Тэма лірыкі, якую ўжо разабраць было абсалютна немагчыма, была прысвечана розным сацыяльным праблемам, аднак у больш познія часы да іх дадаліся тэмы вычварэнняў, раскладанняў трупаў і іншыя мярзотнасці. А ў Скандынавіі ў канцы 80-х быў створаны іншы жанр – black metal. Яго характэрнымі рысамі з'яўляюцца вельмі хуткія партыі гітары ударных, скрымавы вакал, сатанізм і корпс-пейнт. Я не буду тут падрабязна пра яго распавядаць, бо год таму ў нашым хэллоуінскім спецвыпуску я распавёў пра black metal і розныя жахлівыя гісторыі, звязаныя з прадстаўнікамі гэтага жанра. Што ж, вось такое у нас было дзесяцігоддзе 80-х. Даволі супярэчліва, як мне падаецца.
Амаль што крызіс рока і росквіт метала. Але ў 90-х гэтыя тэндэнцыі даволі моцна зменяцца. Таму пабачымся на гэты раз ужо ў США. Спадзяюся, што ў хуткім часе.